Сынок с кулачок. Жили дед и баба, и был у их сынок. Ды таки малы, что с-под шапки не видать, не больше за кулак. Так дед с бабой яго и звали, сынок с кулачок. Поехал аднойчы дед орать, а бабе сказал, каб зготовала обед, ды принесла яму на поле. Баба зготовала обед, ды кажа да сына: «О, каб ты быў большы, дык занёс бы бацьку обед за мяне, а так мне самой трэба ісці». А сынок падхрабрыўся і кажа: «Давай, мама, занясу обед». «Дзе табе данесці яго?» – не верыць маці. «Данясу». Узяў сынок з кулачок обед, поставіў у деда ў лапаць, сам ззаду сеў і паехаў. Едзе сабе і песенькі спявае. Прыехаў на поле, гукае бацьку: «Тата, тата, я табе обед прывёз». Убачыў яго бацька, зарадаваўся: «Малайчына, сынок!» Сеў ён абедаць, а сын кажа: «Тата, посади мяне на саху, я орать буду». «Як жа ты будешь орать?» «А поглядишь», кажа сын. Посадил яго бацька на саху, сынок с кулачок узяў лейцы ў руки и крикнул на коня: «Но, сивый буры!» и пачаў орать. Ехаў дарогаю пан у брычцы. Убачыў ён такое дзіва. «Продай, дед, мне свайго аратага», кажа пан. «Не, пане, не продам, гэта мой сынок». А пан прычапіўся, як смала: «Продай ды продай». «Я табе, кажа пан, дам шмат грошай». Пачуў гэта сынок, подбег да бацькі і шэпча яму: «Продавай, тата, толькі возьми у пана за мяне жменю золота. Не бойся, я ад яго ўцяку». Згадзіўся дед і прадаў пану сына за жменю золота. Узяў пан хлопчыка, пасадзіў у кішэню і паехаў. «Ось, думае, добрага аратага нажыў. Гэтага ні ў кога няма. Няхай зайздросцяць мне усе паны». Тым часам хлопчык прадраў панскую кішэню, цішком вылез з яе, ды і выскачыў з брычкі. Пан нават і не пачуў, паехаў сабе дамоў хваліцца дзіўным аратым. Агледзеўся хлопчык, аж кругом яго густы лес. Пахадзіў ён, пахадзіў па лесе і заблудзіўся. А тут і вечар настаў. Сеў хлопчык пад елкаю і плача. Ні адсюль, ні адтуль галодны воўк. Ухапіў ён хлопчыка і праглынуў яго. Апамятаўся хлопчык, пачаў брыкацца ў воўчым жываце, пачаў крычаць: «Гэй, воўк, нясі мяне да хаты!» «Не панясу», кажа воўк. «Нябось панясеш, як надакучу табе». «Паглядзім», агрызнуўся воўк і пабег у поле шукаць авечак. Прыбягае да чарады авечак, а хлопчык як крыкне з воўчага жывата: «Гэй, пастухі! Воўк па авечкі крадзецца!» Пачулі гэта пастухі, прагналі злодзея, ды яшчэ і сабак нацкавалі на яго. Прыбег воўк у лес і кажа хлопчыку: «Вылазь вон». «Не, не вылезу», адгукаецца хлопчык. «Нясі мяне дадому». «Не панясу», злуецца воўк. Выгаладаўся воўк, ды зноў пайшоў шукаць спажывы.
Але куды не прыйдзе, усё няўдача, не дае яму хлопчык спакою. Зусім схуднеў воўк, ледзьве ногі цягае, а хлопчык усё сваё права правіць. Нясі мяне дадому. Бачыць воўк, няма рады. Панёс хлопчыка дадому. Прынёс да двара і кажа: «Вылазь, вунь твоя хата». «Не, – адказвае хлопчык, – нясі на двор». Прынёс яго воўк на двор і зноў крычыць: «Вылазь!» «Не, нясі ў сенцы». Прынёс воўк яго ў сенцы. Тут хлопчык выскачыў вон, ды як закрычыць: «Тата, тата, хадзі ваўка біць!» Выбег бацька з качаргою і забіў ваўка. Шкуру злупіў і бабе футра пашыў. А баба сасмажыла за гэта дзеду і сынку гуся. Тут і казка уся.